Сілавікі дайшлі да беларускамоўных выдавецтваў, культурніцкіх прастораў, крамаў, дзе гандлююць нацыянальнай сімволікай. Ці азначае гэта, што барацьба з пратэстамі перарастае ў барацьбу з беларушчынай? Гэтую тэму мы абмяркоўваем сёння. Госць размовы былы дэпутат і пачэсны старшыня таварыства беларускай мовы Олег Трусаў. Вітаю вас. Добрый день. Спадар Олег, самая гарачая тэма зараз гэта, канешне, намер уладаў абвясціць бел-чырвона-белы сцяг экстрэмісцкім. Што гэта? Гэта жаданне аднаго чалавека ці сапраўды пачатак барацьбы з усім беларускім? Ну, я сказал бы, что хутчэй за ўсё на першым месцы это жаданне аднаго чалавека. Тым больш, што, цікава, вот калі яны гэта прымуць, а можа і прымуць, то тады галоўным экстрэмістам становіцца гэты чалавек, бо ён прымаў прысягу пад гэтым сцягам. Александр Да, Лукашенко, і з гэтым давайте называць сцягам яго. ён жыў даволі доўга. Так што ён становіцца тады галоўным экстрэмістам. Таму, можа быць, ён гэта яшчэ дойдзе, можа, это толькі палохаюць, яшчэ ж пака не прынялі. Вы тады былі дэпутатамі, калі бел-чырвона-белы сцяг прымаўся як дзяржаўны сімвал. Ось прыпомніце, Александр Лукашенко тады выступаў за, супраць, займаў пазіцыю наглядальніка. Ось што зараз здарылася, чаму ён з такім нейкай апантанасцю, я б нават сказала, супраць гэтага сцяга? Ведаеце, я думаю, што ён быў супраць любога сцяга, які быў бы не дзяржаўны. Таму што такое сцяг? Сцяг — это прыкмета нейкай воінскай часці, напрыклад. Што было ў вайну? Губляеш сцяг, дывізію, полк расфармуюць. Вось, больш таго, вся гэта рэвалюцыя ці так пачыналася не як нацыянальная і не як беларускамоўная. Упершыню на сцэну выйшлі дзесяткі тысячы рускамоўных грамадзян Беларусі, якім было глыбока да лямпачкі. І сімволіка наша, і мова. І чаму былі ў модзе белыя лентачкі, белыя стужкі. На мітынгі, якія праводзіла Ціхановская, спачатку казалі, не насіце бел-чырвона-белыя сцягі толькі ў белых вопратках і ўсё. І это было рух, які доўгі час быў да ўсяго гэтага нейтральны альбо нават варожы. Успомнім Бабарыку. Ён калісьці абяцаў, што ён увядзе аж 3 дзяржаўных мовы. Мала рускай, дык яшчэ англійскую дабавіць. Пасля гэтага канец і нацыі і мове. Але гэта ўсё па законах гісторыі ператварылася ў супрацьлегласць. Людзі дасталі са сваіх гарыш, лецішч нармальныя дзяржаўныя сцягі, прыйшлі. Памятаеце, на апошніх мітынгах Ціхановскай што было? Асабліва ў правінцыі. Прыязджае на нейкі Магілёў, Слаўгорад, а там все са сцягамі. Ніхто ж не вынесе белы сцяг капітуляцыі. Ніхто не будзе хадзіць з белым сцягам, разумееце? Таму мне здаецца, што, магчыма, нават і гэта ўлада не дойдзе да таго, каб называць экстрэмісцкім сцяг, якому прысягаў першы законны прэзідэнт Беларусі. І ўсё ж такі, вось у гэтым і парадокс. Выбарчая кампанія не была такой нацыянальна-беларускай выразнай. Я б сказаў, зусім не была. Зусім не была. Да. А пасля выбараў пратэсты ўжо былі бел-чырвона-белыя. З гэтым сцягам выходзілі шматтысячныя мітынгі. І зараз выходзяць. І атака зараз пайшла менавіта на праяўленне беларускасці. Выдавецтвы, культурніцкія прасторы, крамы, дзе гандлююць кубкамі, сцяжкамі, не ведаю, налепкамі нейкімі. Вось як гэта ўсё стала адным? Яно стала, я вам скажу як. Да гэтага, да жніўня, я б сказаў, нават пачалося ўсё яшчэ раней, калі ковід, ён першы быў такі триггер, цяпер модна казаць. І ковід, ён упершыню спрацаваў супраць улады, як не дзіўна, расійскі фактар, расійскае тэлевідзенне. Все бачаць, што ў Маскве карантын, в Москве отменяют... Улада хвалюецца за людей. Да, значит, в Москве отменяя Путин парад переносить. А тут ничего не отменяют, козочки, тут другое.
І народ, вот этой рускамоўны, вельмі абурыўся. Дык што нам паміраць? Чаму брацкая Расія робіць так, а ў нас неяк зусім не робіць? І навогул кажуць абы што. А тут выбары. І каб на гэтых выбарах не намалявалі 80 з хвосцікам адсоткаў, нават Салаўёў казаў, галоўны прагон, да намалявалі б 60, щоб было ціха. Салаўёў дзесьці меў рацыю в нейкай ступені. А тут 82. А тут што? Выходзяць тысячы, десяткі тысяч людзей, а ім надо сімвал. А сімвал нармальны дзяржаўны сцяг, які, як кажуць, з якім выходзілі людзі, вспомніце, два фактара. Сотыя ўгодкі БНР, з дазволу улады, колькі было сцягоў каля опернага тэатра, а потым пахавання Каліноўскага. То есть было две падзеі, якія паказалі людзям, што ў іх сапраўднае. Вот і все. А далей, я скажу, што гэта просто, не столькі яны там палююць на мову. Это зачыстка за кампанію. Зрабіце вы на рускай мове, будете сядзець там, дзе і сядзелі. Дарэчы, асноўныя пратэстоўцы рускамоўныя. Сергей Навумчык, таксама ваш былы калега па Вярхоўным Савеце, ён напісаў, што не здзівіцца, калі наступная атака будзе менавіта на беларускую мову. А вы здзівіцеся, ці гэта можна прадказаць? Я не думаю. Таму што сімволіка – это ясно. Таму што каб хадзілі, допустим, з нейкім блакітным сцягам, знішчалі б блакітны. Сімвал – это такая... Канчаткова знішчаць мову, на гэта ўлада не пойдзе. Таму што ёсць сярод прыхільнікаў улады даволі вялікая колькасць людзей, якія супраць таго, каб мову ліквідаваць сам. Вы кажаце пра такую здаровую нейкую логіку, але ж у нас зараз улада і сілавікі рэагуюць проста на прыкметы таго, што чалавек падтрымлівае пратэсты. Гэта можа быць нейкія фіранкі на вокнах, гэта можа быць проста адзенне пэўнага колеру. Гэта нават не абавязкова сцяг і мітынг і нейкае там выступленне. І мова гэта таксама прыкмета таго. Так атрымалася, што вся новая апазіцыя в асноўным рускамоўная. Тая ж самая Ціхановская па-беларуску не выступае, за некаторымі выключэннямі, наўрад ці будзе выступаць. Я не сумняваю, што з дзецьмі размаўляе па-расейску. Таму зараз ваяваць з мовай, я уяўляю, раней апазіцыя была, БНР, там ясна. А тут впершыню супраць іх выступіла рускамоўнае насельніцтва, якая доўгі час была ў іх прыхільнікамі альбо нейтральна. І зараз выступаць супраць беларускай мовы, выступай, не выступай, все роўна асноўныя ворагі рускамоўныя. Таму я спадзяюся, што да гэтага не дойдзе. Не дойдзе, а што? Але з іншага боку, калі вось зараз ідзе атака на беларускамоўныя выдавецтвы, калі ў іх арыштоўваюць рахункі, калі яны не змогуць выдаваць беларускамоўныя кнігі, я ўжо не кажу пра той, калі паарыштоўваюць людзей, якія гэтым займаліся і пасадзяць па турмах, то вось ён і ўдар па мове. Ведаеце, яны спазніліся гадоў на 10. Зараз все гэтыя кнігі можна выдаць і ў Расіі, на Ўкраіне, і Польшы. Галоўнае, зараз ёсць інтэрнэт. Спадарня Святлана, якім накладам гэтыя беларускамоўныя кнігі выходзяць? 100 асобнікаў. Дык чаго з імі ваяваць? Дык яны ваююць, як вам сказаць, па інерцыі. Калі там будуць расейскамоўныя кнігі, дзе там будуць заклікі да рэвалюцыі, іх знішчаць яшчэ хутчэй, бо іх многа. Як можна кніга, я разумею, калі не было інтэрнэта. Мурав'ёў там знішчаў, спаліў кнігі. А зараз, што, в інтэрнэце любую кнігу можна выставіць. Фільм Навальнага. Як ты яго знішчыш, калі 100 мільёнаў паглядзела? Не паказваюць же ты фільм па расейскаму тэлевізію. Все равно Навальны выступіў, Пуцін кажа, я не глядзеў, но кое-што бачу. І не ў тым басейне я плаваў, разумееце? Таму зараз граміць выдавецтвы, любыя, это просто смешна. Это хутчэй, кончыцца трагедыяй для тых, хто гэта робіць. Тым больш, што колькі гэтых граміл? Па ўсіх падліках іх прыкладна 5000. Зброя ў іх. Пакуль зброя іх не то, чтобы баяцца, не любяць, а далей што?
Вось я вас і хацела запытацца, што далей. Вы па адукацыі гісторык і таму, ну так можаце тэндэнцыі прафесійна ацэньваць. Вось логіка дадзенай гістарычнай сітуацыі падказвае вам што? Як яна будзе развівацца? Ну, я вже, до речі, на Белсаті на гэту тему выступаў у праграме Глеба Лабадэнкі. Я казаў, што далейшая логіка такая. Упершыню за апошнія 30 год сітуацыя так змянілася, што супраць сённяшняй улады як мінімум 50%. Такога ніколі не было. Падтрымлівае ўладу 23-25. І яшчэ 25 абыякавыя. І тыя, хто падтрымлівае, яны больш, чым мы з вами думаюць, а што будзе з імі, калі гэта ўсё будзе працягвацца? Якія пасады яны будуць займаць праз год, праз два? Дзе будуць вучыцца іхныя дзеці, калі на захад ім дарога закрыта, і калі некаторыя з іх трапляюць пад санкцыі? Пра што гэта сведчыць? Это сведчыць пра тое, што можа быць два варыянты. Максімальная народная рэвалюцыя, як там было, і тады іх всех змятуць. Альбо будзе нешта накшталт нармальнай перадачы ўлады, ці пераварот, ці там яшчэ нешта. І хутчэй за ўсё, я думаю, што в этом годзе мы к этому прыйдзём. Таму што, ну, возьмем, 25% это богатыя нармальныя людзі, маладыя давочы. Ім зараз в сярэднім, ну, 40-50 гадоў. І яны разумеюць, каб ім застацца пры ўладзе, ім надо эту ўладу рэфарміраваць. Ім трэба, вот на Белсаце выступаў это, якога выпусцілі, Воскресенскі ці Воскресенскі, Юрый Воскресенскі. Я з задавальненнем глядзеў, і ён эту ўладу ненавідзіць лютай ненавісцю. Хоць быццам бы падтрымлівае, но яго это прорывае. Ну, ён не прадстаўнік улады, ён палітзняволены былы. Да, еще нават і не до конца. І можа і цяпер так, не вызвалены. Таму сітуацыя такая. Пра што ён кажа? Ён кажа пра тое, што я кажу я. То есть трэба нешта памяняць, і ён зноў будзе некепска себе там пачуваць. Але вось гэтыя 25%, што б яны не думалі, потым заўсёды адстойваюць думку Александра Лукашэнкі, які ўжо загаварыў пра тое, што народ яму піша лісты, каб ён не сыходзіў, што вось будзе ён ваяваць са сцягам бел-чырвона-белым, як сказала генеральная пракуратура, і хутка ад улады адыходзіць ён не збіраецца, з Беларусі з'язджаць ён не збіраецца, і нават не ведае, чым ён можа займацца на пенсіі, можа калі-небудзь пачне на гэтую тэму думаць. Карацей, прыкметаў таго, што вось здаровая думка, як павінна адбыцца ў нашай краіне, трансфармацыя ўлады, яна у гэтых 25% толькі недзе на кухнях, каля жонкі, але ні ў якім разе не ў публічнай прасторы. Як гісторык я вам прывяду прыклад трагічны лёс апошняга расійскага імператара Николая II. Ніхто не думаў, што адбудзецца лютаўская рэвалюцыя. Тыя ж бальшавікі, Ленін казаў, што я не дажыву да рэвалюцыі, там Швейцарыі ці дзе ён там быў. І вот што атрымалася. У Піцеры не завезлі белы хлеб, не чорны, белы. Выйшла дзеці, паліцыя пачала біць нагайкамі гэтых жанчын, выйшлі салдаты, пабілі паліцэйскіх, все. І калі, дарэчы, апошні цар быў дзе ў Магілёве, у Стаўкі. І ён паехаў разбірацца у Піцер, даехаў да станцыі Дно, і все, супраць яго выступілі родныя браты. Хто мог падумаць, што ўсе кіраўнікі франтоў, а это армія, сказалі, ідзі ў адстаўку. І ён мусіў пайсці. А гэта момент X. У любы момент X можа наступіць Рэспублікі Беларусь. Ну што ж, дзякуй за размову. Сапраўды гісторыю не падманеш і трэба памятаць народнай мудрасці, бо зараз наша ўлада дзейнічае па прынцыпе «завяліся блохі, спалю хату». І калі яны пачнуць змагацца сапраўды з беларушчынай, з беларускасцю, гэта будзе азначаць, што яны падпальваюць сваю хату. Я Святлана Калінкіна, госцем размовы быў Олег Трусаў, і сустракаемся на Белсаце.